Вітаем усіх, гэта падкаст «За бізяпу», у якім мы, два падлеткі, абмяркоўваем нашы падлетачныя праблемы і тое, як мы думаем іх вырашаць. Меня зовут Даша. А мяне Уладзь, і гэта быў радзійны момант у нашым выпуску. І сёння мы пачынаем такую двухчастковую выпуск па існасці, таму што першым мы будзем абмяркоўваць увогуле, галоўная тэма гэтых двух выпускаў — гэта граніцы. Асабістыя граніцы. Вось. І ў першым выпуску мы будзем разглядаць тое, як самому іх не парушаць з іншым чалавекам, вось не адчуваць такую адказнасць, так? А ў другім, дзе ў нас будзе супер-пупер госць, мы будзем абмяркоўваць тое, як рабіць так, каб твае граніцы не парушалі. Вось. Так, то бок сёння з боку таго, хто парушае, пра тое, як людзі гэта робяць, чаму так увогуле атрымліваецца, а потым, што з гэтым рабіць, калі на цябе ціснуць і твае граніцы парушаюць. Вось, і каб нам потым у соцсетках ці ў каментарах да гэтага выпуску нашы граніцы не парушалі і не пісалі тое, што чаму граніцы, чаму не мяжы. Я вам патлумачу, таму што я гуглю гэты факт. А граніцы — гэта калі штосьці небачнае, то бок псіхалагічныя граніцы, асабістыя граніцы, ўсё такое. А мяжа — гэта фізічнае штосьці, напрыклад, мяжа паміж двумя краінамі, вось, якую нельга пераступаць, нават калі вы лічыце, што іншы народ трэба выратаваць і захаваць вашу мову ў іншай краіне. Ну, это так, просто цікавы факт. Ну, вось. А давай пераходзіць да самой тэмы тады. Так. Як у табе з парушэннем граніц іншых людзей? Так, я, напэўна, сёння буду за чалавека, які ўвогуле, для якога важна, каб да яго ставіліся далікатна, і даволі часта, напэўна, я б сказала, што я чалавек чуллівы, і што мае граніцы сапраўды даволі проста парушыць, прынамсі выклікаць у мяне пачуццё таго, што неяк вось маю прастору туды ўварваліся. Вось, таму, сапраўды часам мяне могуць занадта моцна уражаць нейкія рэчы, якія людзі робяць ці кажуць, якія, як мне здаецца, для маіх знаёмых, людзей, якія мяне проста атачаюць, нармальныя, то бок яны... А можна прыклад? Я не ведаю, вось... Як твои справы? Такое пытанне. А вы выходите? Якая тебе розніца? Не, у транспорте. А вы выходите? Якая тебе розніца? Гэта жарт, но гэта меня не раздражняе. Таму што я, напэўна, звычайна гэта не чую, таму што я слухаю. Падкаст наш. Слухаю наш падкаст 10 раз, наганяю это праслухоўванне на Яндексе нам. Я вельмі занятая, прабач, таму што мяне не чапаць, наганяю праслухоўванне. Канкрэтны прыклад, я не ведаю, вось ты так заўсёды мне кажаш, калі прыклад правесці, я не ведаю, што праводзіць. Ладно, ты падумай. Вось, напрыклад, любыя там вось нешта, такія парады, асабліва, калі гэта наконт нейкага там знешняга выгляду. Я вельмі, не ведаю. Я просто, чаму я спытваю, таму што я чалавек, які якраз часам цісне, і вось мне здаецца, што якраз мы сёння прадаследуем, чаму я так раблю, чаму я лічу, што вось кагосьці трэба выратаваць ці вось даць такую параду. Я думаю, што гэта там ідзе ад досведу майго сяброўства плюс таго, што я, як мы ўсі, бярэм тое, што нам даюць бацькі, вось, а там зусім іншыя адносіны, як адносіны паміж сябрамі. А я проста гэта часам пераношу памылкова. Вось, я гэта спытваю, таму што я думаю, што я мог парушаць твае граніцы ў нейкія пэўныя моманты, там, даваць нейкія парады якраз, ці там казаць я пра твайго там нейкага мінулага, што ён выглядае як орк, таму тебе не трэба за гэтага пакутваць. Гэта было карысна. Добра. Гэта мне дапамагло. Па-першае, ўсё ж такі ёсць размежаванне таго, колькі свабоды вось я так ментальна даю там сваім сваякам і блізкім людзям і сябрам, і ў адрозненні проста ад знаёмых і таварышаў. Скажам, вось я вельмі не люблю, калі браць, напэўна, такі вось максімальна просты прыклад, які якраз такі большасць людзей лічаць чымсьці
наадварот класным і карысным, гэта вось канстатацыя нейкага факту, напрыклад, адносна знешняга выгляду. Вось, ну, калі зараз лета, скажам, калі хтосьці там, мне мама скажа: ой, у цябе нешта плечы абгарэлі на сонцы, гэта типа окей, типа, мам, дзякуй, што сказала, я, можа, там не заўважыла, пойду памажу. А калі гэта скажа, типа, нейкая такая, ну, вось, знаёмая там сяброўка, я буду думаць, навошта ты гэта кажаш? Думаеш, у мяне типа не люстэрка? Ну, бок ты зараз мне гэта кажаш, каб што? Вось я павінна што зрабіць? Ці там хтось скажа, не ведаю, там, што, не ведаю, у тебя там типа пятно на цішоцы. Што я павінна з гэтым зрабіць? Типа, ну, вось я такое вельмі не люблю. Калі я лічу, што вось такія рэчы, напрыклад, ну, я не тое, каб я пакрыўся на чалавека, я не буду лічыць, што ён там нешта дрэнна зрабіў, ну, просто... канешне. Але вось я, напрыклад, я не разумею, навошта людзі гэта робяць, і мне здаецца, што гэта як бы парушэнне граніц. Так, я гэта перажыву, гэта не выклікае мне моцных эмоцый, але вось для мяне гэта, ну, гэта проста рознае адчуванне вось гэтых рэчаў, і я не разумею, навошта гэта казаць. Я такое буду казаць толькі калі гэта штосьці, што вось чамусьці мне здаецца, я не кажу, што я права, што гэта, па-першае, можна зараз проста выправіць, і чалавек ціпа можа быць удзячны, што я ему гэта сказала. Ой, у цябе там, вось тут так вось. Сарінка, так. І ты вось, гэта секунда, ты её прыбраў, ўсё. А калі гэта нешта такое, што ты типа зараз не выправіш, я не разумею, навошта гэта казаць. Я думаю, што гэта ад недахопу этыкету, таму што ў нас яго нідзе не выкладаюць, не кажуць, што, напрыклад, там, вось у гэты момант там неправільна пачынаць есці, пакуль яшчэ не ўсе за сталом, напрыклад. Ну, вось няма такіх у школах, няма такіх партій, што трэба стучаць у пакой перад тым, як ты туды зойдзеш. Гэта, ну, гэтым чалавек, там, напрыклад, вось калі ён заходзіць у пакой, ён парушае, канешне, граніцы, але ён гэта робіць няўмысна, мне здаецца, ну, часцей за ўсё, як і з тым, што чалавек там кажа, што у цябе там нейкая там плямка. А ён гэта робіць, таму што, тыпу, яму здаецца, што ён гэта дапамагае, і гэта проста, ну, вось, не хапае такой культуры паводзінаў. Я думаю, што мы проста, у нас цяпер настолькі... З-за таго, што, тыпу, у нас глобалізаванае наша грамадства, і ў горадзе ўсіх жывуць у сваіх супольнасцях, баблах, у нас у ўсіх зусім ужо розная культура этыкету. Тыпу, моя маці часамі піша, тыпу, вітаю, просто вось вітаю, і я ўжо разумею, што гэта ўжо парушэнне граніц. Тыпу, ну, задайце адразу пытанне. А для цябе, вось, напрыклад, вось, і для мяне ўжо, я думаю, што гэта, тыпу, не па этыкету. Вось тыпу, адразу спытваць, тыпу, якая твоя мэта. І вось ты часам мне пішаш, што цябе непрыемна, што я не пішу вітанкі. Але для мяне, я думаю, тыпу, а навошта? Таму што у нас, тыпу, не скончваецца наша размова ніколі. Тыпу, навошта пісаць вітанкі? Вось. І мне здаецца, што гэта вось такое, ну, я пра тое, што ты маеш на ўвазе, а пра тое, што больш складанае, гэта якраз не вось такая адсутнасць этыкету, а адчуванне таго, што ты за кагосьці адказны, і тое, што ты не можаш камусьці дапамочь, а ў цябе ёсць такая, ну вось, я хацеў сказаць зноў мэта, ну вось, адчуванне, што ты павінен дапамагчы свайму, напрыклад, сябру ці каханаму. То бок гэта больш, ну вось я сказала пра такія маленькія заўвагі, да, а вось гэта сапраўды, напэўна, больш такая буйная тэма, гэта пра парады і пра спробы дапамагчы. Это ўсё ж такі больш такое маштабнае. Вось у мяне якраз вось такая праблема, таму што мне вось калі нейкая з моя сябровак, я бачу, што там нейкі там хлопец, ён абыштойны, і я просто думаю, што ён і так себе паводзіць дрэнна. І тут цікава, пра каго ты? Пра кожную. Пра кожную сяброўку. Все сяброўкі з нейкімі абыштойнымі хлопцамі. Я думаю, што гэта нават не за хлопцаў віна, а за маіх нейкіх праблем, таму што, ладно, не пра гэта. Сабраў сабе гарем і хочаш, каму все былі. Толькі са мной, я, мабыць, я розумею, правда. Ну, карацей, не пра гэта. А пра тое, што у мяне, тыпу, хочацца ім патлумачыць, тыпу, ну, паглядзі, ну, ён жа, тыпу, нарцыс, ён так табе эксплуатуе ў гэты момант. Але я павінна, тыпу, разумець заўсёды, што, тыпу, гэта не твоё жыццё, бла-бла-бла, чалавек сам на гэта адказны. І вось тут для мяне сам вось такі этычны выбар, таму што я ўжо адчуваю, што, блін, чалавека там гвалтуюць, а я яго не выратоўваю. Вось, ну давай тады адразу пераходзіць да нейкіх кейсаў, прыкладаў і разглядаць такія нейкія канкрэтныя сітуацыі. Тады давай зараз паразмаўляем пра то, як мы лічым, адкуль вось гэта бярэцца, жаданне парушыць граніцы, калі ты думаеш, што ты іх не проста парушаеш, а мэта нейкая іншая. Напрыклад, выглядае, што часам людзі вось парушаюць асабістыя граніцы, таму што яны
сапраўды думаюць, што яны ведаюць як лепш, то бок яны абсалютна шчыра ўпэўненыя, што яны ці ў гэтым сэнсе разумнейшыя, ці мацнейшыя, і шчыра хочуць дапамагчы, лічуць, што чалавек сам не здолее зрабіць гэта так, як яму лепш. То бок вось гэта такі, напэўна, прыклад, калі чалавек лічыць, што ёсць нейкая нероўнасць паміж ім і іншым чалавекам у сітуацыі. Звязана з досведам нейкая нероўнасць. А ёсць, напэўна, сітуацыі, калі вось чалавек не проста думае, што ён ведае як лепш, а ён сапраўды, у яго ёсць шчырае жаданне кантраляваць іншага чалавека, і ён разумее, што ён такім чынам, даючы нейкія парады ці заўвагі робячы, кантралюе чалавека і парушае яго граніцы, але ён упэўнены, што ён таго заслугоўвае, напрыклад, у нейкіх там адносінах, стасунках, заслугоўвае таго, каб чалавек іншы пад яго падстрайваўся. Ну, вось такое, напэўна. Ну, мне здаецца, што вось так звычайна кажуць пра вось, калі людзі ажаняюцца, і тым кажуць, што ну, тыпу, ты яго там зменіш, ты там яго пад сябе там падправіш, і тое самае кажуць там хлопцам, тыпу, ну, там, будуце так аб аднаго абціскацца і станавіцца больш падобнымі. І мне здаецца, што гэта такая адна з частак таго, што робіць да нас дрэнна вось такі соцыум, які ідзе ад дзяржавы, таму што мне здаецца, што вось такія адносіны, яны падпарадкавальныя. Тыпу чалавек, ён лічыць, што ў яго больш досведу, тыпу, што ён там больш ведае ў гэтай сітуацыі, ці тое, што ён проста у нейкай пэўнай сітуацыі глядзіць больш рацыянальна, і ён лічыць, што ён можа кагосьці падпарадкаваць і змяніць пад сябе. І я проста мы на медыакоме, мы вывучаем там розных тэарэтыкаў медыа, і ёсць такі тыпу левы тэарэтык ад Альтусер, ён забіў напрыканцы жыцця сваю жонку. То бок левы значыць не оч. Типа ён быў не оч. Што? Гэта не смешна. Ну, типа, слова лева выкарыстоўваюць як типа не классны, ну такі кринжовы. Ну, блин, просто ты сказал лево. Просто я левак, и ты мне такая, ну, лево значит кринжовый. И я думаю, что, блин, я тут сижу за одним столом за либертарианкой. Просто ты сказал лево, потом скажешь, что ён забіў свою жонку. Ну, гэта часам бывае, калі ты верыш у марксісцкія тэорыі. Дык вось, і ён лічыў, што наше грамадства, тыпу, яно падпарадкоўвае і праз нейкія сацыяльныя інстытуты. І галоўным з іх з'яўляецца вось якая сям'я і вось наша бліжэйшае асяроддзе, якое якраз імкнецца нас падпарадкаваць. Блин, ён выйшаў за гэтага кола дрэннага і просто вырашыў забіць сваю жонку, каб яна яго больш не падпарадкоўвала. О, боже. Ну, так... Не рабіце так, плиз. Ладно, мы не пра гэта. А пра тое, што вось мне здаецца, што гэта вось штось такое. І вось часам я разумею, што ў мяне ёсць такая штука ў галаве. Тыпу, я думаю, што... Ну, гэта звычайна са стасункамі, калі я думаю выратаваць, што тыпу, чалавек, ён пад флёрам свайго кахання, і ён не бачыць па існасці твары чалавека, які перад ім, і таму яму трэба гэтыя яго вочы адкрыць, зняць гэтыя ружовыя акуляры і паказаць. Ты зараз кажаш з сяброўскай пазіцыі, з пазіцыі сябра чалавека, які закахаўся. Да. Тыпу, хочацца паказаць, тыпу, ты не бачыш проста гэтых рэчаў. Але я разумею, што, ну, што я тут раблю? Я проста вымушаю чалавеку быць як я. І гэта неадэкватна. Ну так, скажем так. Чаму я лічу, што я правільна? Што хутчэй за ўсё даволі часта ты можаш быць правы, ведаеш, типа некаторыя гісторыі. Тут 50 на 50. Да. То бок сапраўды яно можа так здарацца, што гэта сапраўды, калі ў чалавека нейкія з'явіліся моцныя пачуцці. На першых парах мы сапраўды можам не заўважаць нейкія недахопы, ці нават не недахопы, а аб'юзіўныя рысы там чалавека. Таму, ну, сапраўды гэта можа быць так, а можа быць і не так, таму што мы ўсё ж такі не ведаем з боку пазіцыі сябра, як там насамрэч усё ў гэтых адносінах. Так што можам мы памыліцца і штосьці пераацаніць. Але гэта нашыя памылкі. Да, гэта не памылкі нашага сябра. І вось гэта
у мяне неадэкватнае стаўленне, ведаеш, як бацькі, якія не даюць сваім дзецям атрымаць нармальнае выхаванне, тыпу яны кажуць, не, туды не ідзі, гэта не рабі. Да, гэта вельмі... Тыпу, гэта... Я ўжо так рабіў, тыпу, гэта была моя памылка. Гэта супершкодна. Вось, трэба даць чалавеку самому зрабіць свае памылкі. Абсолютно. І таксама пабываць у аб'ектыўных адносінах і знайсці самому з іх выйсце. Не ты скажаш за чалавека, ты там зробіш штосьці за яго, а даць яму самому вось гэта пражыць. Я цалкам згодна, гэта лепшая тупа прышчэпка на ўсё астатняе жыццё, калі ўсё ж такі справіцца, здолець гэта ўсё вырашыць неяк, гэта лепшая прышчэпка ад аб'ектыўных адносінаў у будучыні. Напэўна, так. Таму што і гэта не толькі пра вось такія адносіны, таму што у мяне ёсць жаданне выратоўваць. Я просто думаю, што у мяне пайшло тыпу хутчэй за ўсё з дзяцінства, тыпу з маіх адносін яшчэ тады з сябрамі, калі я думаю, што вось я там я просто заважаю гэта зараз у маёй сястры. Тыпу яна гуляе са сваімі сябрамі, яны робяць штосьці, там кажуць, а давай вось гэта зробім. Яна такая, не, мы зробім так. І тыпу яна пачынае казаць, як трэба рабіць. І яна сама стварае правілы гульні. І я разумею, што я рабіў тое самае, і гэта была адна з прычын, чаму са мной амаль ніхто не сябраваў. Таму што у мяне ёсць жаданне таго, каб усё было па маіх правілах. Таму мне даволі складана працаваць на карпорацыю, таму што там я павінен, мяне падпарадковваць і ўпісваць гэтую сістэму. Да. І я такі думаю, трэба знайсці прастору, якой я магу займацца сваімі рэчамі. Вось, і я думаю, што вось гэта ідзе адсюль, і вось гэта жаданне таго, што ты проста выправіш, каб табе ўсё было па тваіх правілах, вось рэальна. Пабудуеш стасункі на тваіх умовах. І вось таму, я думаю, за гэтага маі бацькі часам кажуць, што я не думаю вось свае там, калі я кажу там пра свае граніцы, што я раблю гэта не таму, што я іх там абараняю, а таму, што я проста эгаіст, які хоча, каб усё было так, як ён хоча. І вось тут складана знайсці вось гэтую штуку паміж аднім і іншым. Наконт таго, што ты казаў пра жаданне таго, каб усё было, любая гульня ці гульня ў жыцці была па тваіх правілах, мне здаецца, што ў мяне ёсць такая, праблема. Я казала, што я себе адчуваю даволі такі кантрол-фрыкам, типа я хачу ведаць вынік, які будзе. Мне гэта важна, каб не трывожыцца, але я б сказала, што я не магу сказаць, як было ў дзяцінстве, ці было гэта так, не ведаю. Я пры гэтым я не люблю кіраваць людзьмі. Я вельмі не люблю казаць, типа, што каму трэба рабіць. Я просто перажываю, і мне складана нешта даверыць, калі, напрыклад, вось нават не ведаю, калі гэта звязана з нейкім такім творчым працэсам, штосьці камусьці даць, прыгожыць, всё такое. Я чамусьці вельмі заўсёды перажываю, што там гэта будзе зроблена не так, як мне падабаецца. Але я ведаю дзве сітуацыі, калі мне гэта проста даверыць. Гэта толькі калі чалавек мне вельмі моцна падабаецца персанальна, то бок ці гэта нейкі блізкі чалавек, ці я закаханая, ўсё такое, ці калі у мяне ёсць моцная вера ў экспертнасць гэтага чалавека, пры тым, што гэта не звязана з тым, што там у яго ёсць нейкая, не ведаю, навуковая ступень, адукацыя. Да, гэта проста маё адчуванне. Чамусьці я думаю, што бачанне гэтага чалавека мне падабаецца, і мне падабаецца тое, як ён робіць рэчы. Вось. А у такіх, вось нават у сям'і, то быццам бы гэта і блізкія людзі, і любімыя, часта мне складана нешта давяраць. Гэта не зусім пра мае асабістыя граніцы, просто такі вось пойнт хацела паскардзіцца. Я просто цяпер ужо разумею, што вось гэта вось параўнанне, тыпу, гэта ты робіш таму, што ты эгоіст, нарцыс, які хоча сабе падпарадкаваць іншых, ці гэта проста жаданне дапамагчы. Я думаю, што тут, як і паўсюль, трэба ісці з размовы. Проста я вось не ведаю, як... У мяне ёсць сябры, ці проста знаёмыя, якія нібыта больш даюць імі так вось націскаць на іх, а хтосьці дае менш. Вось я разумею, што ты, тыпу, не даеш на цябе націскаць, і мне нават, я вельмі так асцярожна падыходжу да некаторых момантаў. А ёсць тыя, якімі магу проста адразу, тыпу, сказаць, ты, тыпу,
вось так і так трэба рабіць. Вось, і я думаю, што тут просто трэба падняць гэтую дыскусію. Вось у мяне просто недавно якраз была акурат такая сітуацыя, калі я заўважыў за сабой, што я кажу вось канкрэтныя парады тыпу ты не заўважаеш, што там ён робіць так і так. Нельга адказваць так і так, рабі тое. І я пасля гэтага думаю, што божачкі, уладзь, ты тыпу не маці. Ты, ну, нават маці так нельга рабіць. Ты просто ты не галава ў гэтага чалавека, ты да цябе звяртаюцца, напрыклад, і тебе расказваюць пра нейкую гісторыю не таму, што хочуць яе вырашыць. Для гэтага ідуць, я не ведаю, куды. Я не ведаю, куды для гэтага ідуць. Ці проста пра гэта кажуць, типа, дапамажы мне, да. Вось, і я вельмі рада сам сабе, просто суперздаволены, таму што я убачыў гэта, я гэта прагаварыў, тыпу, з чалавекам, я сказаў, тыпу, ну, тыпу, ты заўважаеш, як я цісну, што мяне трэба спыніць, што мяне трэба, тыпу, казаць, уладзь, тыпу, дзякуй за твои парады, але мне гэта не патрэбна, тыпу, мне патрэбная больш падтрымка. Вось, і таму што я сам не хачу, тыпу, вырашаць гэтай праблемы. Гэта тое, што з чым мне таксама трэба ісці. Але я заўсёды думаю пра, там, умоўна кажучы, жанчыну, якую б'юць дзесьці дома, і яна да цябе звяртаецца, і вось у мяне ёсць адчуванне, што ты павінен яе неяк выратаваць, тыпу, што ты штосьці павінен зрабіць, каб гэта спыніць, але ты не ведаеш што, таму што, ну, блин, гэта не твоё жыццё. Вось я часам просто пра гэта думаю, што вось мне рабіць в такой сітуацыі. Я думаю, у мяне ёсць толькі адзін чалавек. Я спрабую гэта аналізаваць, я спадзяюся, што такі чалавек сапраўды адзін. Гэта моя малодшая сястра, якой я часам сапраўды магу даваць непрошаныя парады нейкія, пры тым, што я нават магу гэта асэнсоўваць, але чамусьці ў моманце мне здаецца гэта настолькі важным, настолькі істотным ёй гэта сказаць, і чамусьці, ну, калі мне асабліва здаецца, што тое, што яна там зараз перажывае, ці тое, што там распавядае, гэта тое, што там я ўжо перажыла, мне вельмі хочацца даць ці па параду. Хаця, канешне, я разумею, што яна мяне запытвала. Плюс гэта якраз тое, што я казаў, што ты лічыш, што ты, тыпу, лепш, ну, вось, таму ну, ты ўжо гэта пражыла, таму ты можаш ей тыпу сказаць. Я думаю, тут сапраўды яшчэ грае ролю тое, што яна як бы малодшая, і ў мяне ўсё ж такі, ну, у нас сапраўды стасункі трошку пабудаваны тым, што як бы я старэйшая сястра, яна малодшая, таму, ну, яно нават неяк вось натуральным чынам я нават не магу вось шчыра прызнацца, наколькі ведаю, ці крыўдзіцца яна вось, калі я даю парады, але чамусьці выглядае так, што, ну, вось, яна іх і прымае, то бок ці яна да такога звыклая, ці нават яна не супраць. І не тое, каб я сябе апраўдваю, кажу, што так трэба рабіць, не, але, да, вось, то бок, напэўна, у мяне, як я казала, няма звычайна жадання кімсьці кіраваць і камусь штось такое сказаць, але вось тут з-за таго, што сапраўды адчуваецца нейкая нероўнасць у адносінах, то да. І гэта не абавязкова, таму што так ёсць, тыпу, што вы нероўныя, а таму што просто, напрыклад, сацыяльныя ролі так пабудаваны, што ты старэйшы, ну, нават проста ў сям'і. Я адразу думаю, што ў мяне, типа, больш досведу. І, канешне, да, яшчэ, я думаю, грае роль не тое, што она моя сяброўка, яка проста мяне малодшая. Думаю, калі б яна была моя сяброўка, гэта не так бы было. А тое, што мы сапраўды сям'і, і такая, як бы, атмасфера, што, напрыклад, мне ўвесь час там бацькі казалі то, рабі так, не рабі, ў гэтай сітуацыі тое, а яе быццам бы я гэта так даношу. Ну, не ведаю, можа бы так працуе. Ну, у мяне ёсць моя сяброўка, якая мне на 2-3 гады старэй, і я часам, у нас была з гэтага праблема, таму што я казаў, што, тыпу, што я адчуваю гэта як вось стасункі брата-сястры, калі, ну, тыпу, ты адчуваеш гэту розніцу, і яна дзесьці вось у размове на цябе ўплывае, так крышачку цісне у нейкія моманты. І ты хочаш, тыпу, адразу, тыпу, сказаць, не, мне такое не патрэбна, я сябрую, а не хачу знаходзіцца ў такой, ну, гэта крышачку такі залежнасць, калі ты слабей за іншага. Вось. І проста, здаецца, тут галоўнае гэтую дыскусію падняць нават, ну, проста, не каб нават чалавек, які, на якога ціснуць. Але, ну, пра гэта проста пагаворым у наступны раз. Нават калі чалавек гэтага не кажа, трэба зразумець, што ў гэты момант ты
як мы казалі ў мінулым выпуску, выступаеш не экалагічна, таксічна чалавека і робіш дрэнны ўплыў. Тыпу, чаго ты хочаш гэтым дасягнуць? Каб чалавек не рабіў гэтую памылку, ну, тыпу, а ён не думае, ну, тыпу, ён разумее, мабыць, усё гэта рацыянальна. Вось як з людзьмі, якія ты, вось якраз жанчыну, якую б'юць, напрыклад. Яна рацыянальна, нікаму не падабаецца, калі яго б'юць. Яна рацыянальна гэта разумее, што гэта, тыпу, дрэнна. Але у яе ёсць нейкая такая сувязь з гэтым чалавекам, чаму яна не заходзіць, за якога яна, ну, тыпу, там застаецца. І трэба, мне здаецца, вось, я проста сам, пакуль ты казала пра гэта, пачаў думаць, не забіраць гэтага чалавека, напрыклад, там вымушова яго трымаць, бо гэта будзе тое самае, што робіць, ну, яе чалавек, які б'е і цісне. А трэба проста паказаць, што ёсць людзі побач, ёсць нейкая грунт і спіна, якая зможа калі што падтрымаць і якая заўсёды будзе на тваім баку. І здаецца, што проста трэба дазволіць людзям рабіць такія памылкі. Я думаю, што калі сапраўды у вас з'явілася думка, што вы быццам бы у нейкіх стасунках узялі на сябе мацнейшую пазіцыю і троху перацягнулі на сябе коўдру, то, магчыма, нават калі чалавек іншы вам не кажа пра тое, што яму некамфортна, падумайце пра тое, што, можа быць, ён проста настолькі звыклы з гэтым, што ён нават не адчувае такога права ці што сказаць пра гэта. Так што, да, я думаю, што гэта даволі добра і экалагічна, і крута запытацца самому. А я на цябе не цісну? Нават проста я цяпер падумаў пра тое, што а чаму, ну вось, ты ці я увогуле лічым, што мы правыя. Тыпу, сама гэта ідэя у тым, што ой, ну там, тыпу, я ведаю штось, а чаму ты лічыш, што, тыпу, твой досвед правільны? Ну, да, конечно, вось, да, вядома. Ну, гэта вось бацькоўская пазіцыя, і тое, што мы звычайна нам вельмі не падабаецца, мы думаем, што гэта тое, што ты гэта перажыў, там увогуле было калі, ты нават, мабыць, гэта не памятаеш правільна, ці гэта была ўвогуле нейкая іншая сітуацыя, ты ж не ведаеш маю сітуацыю дакладна, ты не ведаеш усіх тонкасцей. І тое, што ты спрабуеш паставіць вось знак раўно паміж гэтай сітуацыяй і маёй сітуацыяй, нават гэта можа быць уже памылка. Ужо не кажучы пра тое, што адкуль ты ведаеш, калі б ты там вырашыў неяк інакш зрабіць, які быў бы вынік. Кароч, ты ніколі не можаш пацвердзіць дакладна тое, што ты паступіў правільна ці неправільна, таму што ты не спрабаваў, хутчэй за ўсё, іншы варыянт. Карацей, да, гэта, вядома, загадзя не дакладна правільная пазіцыя, і нават калі ты упэўнены, што яна правільная, хутчэй ты не дапаможаш чалавеку тым, што прымусіш яго паступіць так, як па-твойму правільна. Я ўсё ж такі, да, гэта вельмі добра вучыцца на сваіх памылках. Вучыцца на чужых памылках не працуе. Я проста ў гэты момант думаю, вось уяўлі, што ты контрол-фрік, што ў цябе ёсць сябр, які па твайму меркаванні ляціць у нейкую дупу, ці, як кажа мне перакладнік, у прорву, зеўру, бездань, прапасць. Кранальна, дзякуй. Да. А прапасць это быў дзеяслоў. Ладно, я так сказаў, не вы так гэта назоўнік. Ну, карацей, што вось чалавек вось падае, і што тебе ў гэты момант рабіць? Тыпу, у мяне проста, вось я нават калі пра гэта думаю, у мяне ёсць адчуванне, што трэба нічога не рабіць і проста, тыпу, сказаць чалавеку, што я побач, я, тыпу, та-да-да. А калі чалавек кажа, так дапамагі мне, тыпу, вось можаш мне зрабіць вось гэта і гэта. Але ты разумееш, што калі чалавек не будзе гэта рабіць сам, ён з гэтага не выберацца. Што ў такой сітуацыі рабіць? Вось рабіць гэта за чалавека, ці сказаць, я не буду, і даць яму упасць. Ну, тут же не будзе нейкага універсальнага адказу. Ну, я думаю, вось як адчуваеш, так і рабі. Вось пасядзі, троху астынь і падумай, наколькі гэта ўсё... Я проста думаю, што з гэтага этычна. Да я не ведаю. Калі гэта нейкая дробязь, то, напэўна, пофіг. Просіць дапамагі. Калі... Кароч, я думаю, што калі ёсць магчымасць супрацьстаяць эмоцыям і проста ў сябра запытацца, скажы, вось я лічу,
што лепш, каб ты зрабіў гэта сам, не тое, каб мне складана дапамагчы. Я б, можа, нават і хацеў, тому што я быццам бы ведаю, як гэта добра зрабіць. Але падумай, калі ласка, наколькі ты сапраўды лічыш, што гэта будзе больш карысна, чым калі ты зробіш гэта сам і ацэніш вось свой вынік і зразумееш там нешта. Я думаю, што заўсёды... Норм адказ. Типа, прамая размова заўсёды лепшы варыянт. І калі вам здаецца, што гэта занадта далікатна, занадта складана, вось там галоўнае пачаць, заўсёды. Гэта, типа, страшна запытацца, але калі вы ўжо пачалі размаўляць, там ужо прасцей. Я згодзін. Все, мне спадабаўся твой адказ. Дзякуй. Так і буду рабіць. І што датычыцца яшчэ сітуацый, калі мы не мэтанакіравана парушаем чужыя асабістыя граніцы з мэтай дапамагчы і даць параду, то вось калі мы зараз абмяркоўвалі вось такія нейкія сяброўскія стасункі, калі чалавек быццам бы можа нават і не супраць, каб яму дапамаглі, але ты разумееш, што гэта не будзе вельмі карысна, то бываюць жа сітуацыі, калі, напрыклад, сітуацыя, скажам, больш страшэнная, тое, што ты ўзгадваў, напрыклад, сітуацыю, калі ты бачыш, што адбываецца нейкі гвалт, эмацыйны ці фізічны, і тут тады сапраўды ты выступаеш у ролі такога вось назіральніка, то бок чалавек, які, як гэта сказаць, свідзецель? Бачыльнік. Свідзецель. Гэта сведка. Зарунчнік. У ролі сведніка. Сведкі. Светцы. У ролі светцы. Калі ты выступаеш... Ой, як я заблудзілася. Калі ты выступаеш, карацей, у ролі светцы нейкай страшэннай падзеі, але ахвяра ў гэтай сітуацыі зусім і не хоча, каб ёй дапамагалі. То бок, вось гэта сітуацыя ўжо нашмат больш складаная, і там размовай, мне здаецца, звычайна сітуацыю не вырашыш, таму што вельмі складана дапамагчы чалавеку, які гэтага не хоча гэтую дапамогу прымаць, нават калі сітуацыя сапраўды страшная, і быццам бы тут уже пытанне не настолькі этычнасці і граніц, быццам бы тут уже пераважвае пытанне бяспекі, здароўя, жыцця. І вось у такія моманты, канешне, думаць пра нейкія там тонкую душевную арганізацыю і асабістыя граніцы больш цяжка. Вось, і што тут рабіць? Вось гэта рэальна этычнае такое пытанне, на якое я сам себе не магу адказаць. Таму што я разумею, што, правільна гэта даць чалавеку тое, і просто я разумею, што я вось такі чалавек, які ўсё роўна, хутчэй за ўсё, пасля будзе адчуваць сваю адказнасць за тое, што ты штосьці не зрабіў. Таму што гэта штосьці ў цябе сядзіць ужо на падкорцы, дзесьці ўнутры, што вось гэта трэба так і так. І вось гэта страшна, таму што тут, канешне, можна казаць, што тут няма універсальнага адказу, але вось проста уяві, да каго б ты ставілася больш, ставілася б лепш. Чалавек, які ў такой складанай сітуацыі, дзе чалавеку там цяжка і складана, ён патэлефанаваў, сказаў, ці запрасіў да сябе і сказаў, я з табой, мы заўсёды гатовы дапамагчы, ты можаш зайсці ад гэтага чалавека, мы знойдзем цябе працу, мы знойдзем цябе прытулак. Гэта калі мы кажам пра аб'юз, напрыклад. Так. Фізічны гвалт, я думаю. Мы знойдзем цябе працу, мы знойдзем цябе дзе жыць, ўсё будзе добра, ты заўсёды можаш думаць, што ты не будзеш для нас цяжкасцю, мы гатовы тебе дапамагчы. Ці чалавек, які просто забірае, я не ведаю, вось тут сітуацыя, якой ты паважаеш чалавечую вось гэтую эмацыйную арганізацыю. Ты яго не выводзіш фізічна, а просто кажаш тое, што ты заўсёды можаш зайсці. Я просто не уяўляю іншай сітуацыі, як тут можна паступіць. Толькі вось гэта, мне здаецца, адзіны правільны варыянт, таму што у мяне ў сям'і была падобная сітуацыя сярод маіх сваякоў, і мои бацькі рабілі вось такім чынам. І мне здаецца, што гэта супер правільна. І я не ведаю, як па-іншаму, што рабіць, звазіць чалавека ці як? Не ведаю. Па-першае, можа быць і круто, канешне, было прыняць нейкія такія
меры рашучыя, да? Але калі сапраўды адбываецца злачынства просто якія могуць быць рашучыя меры? Я не ведаю, шмат якія, але якія могуць быць бяспечныя такія меры, вось гэта ў мяне няма адказу, таму што тут уже мы ўжо неяк сутыкаемся. Адвесці чалавека в вымусовы шэлтар нельга. Да, конечно. Як на чалавека, вось, напрыклад, чалавек думае пра суіцыд, яго нельга просто взяць і мне здаецца, вось, мне здаецца, што так нельга. Але вось псіхіатры лічаць, што так можна рабіць. Да, тут уже просто сапраўды, вось я лічу, што тут уже пытанне не настолькі пра граніцы, гэта ўжо прям не ведаю, вельмі складана спрабаваць камусьці дапамагчы, калі чалавек не гатовы гэта прымаць. Вось, у мяне просто была такая сітуацыя, тыпу, у мяне была сяброўка, якой былі суіцыдальныя думкі, і якая пайшла да псіхіатра, і яна ёй вызвала дурку. Тыпу, адразу, без яе дазволу. Вось. І пасля гэтага яна, тыпу, зайшла, ей не забралі, яна пайшла на пары. Цікава, як псіхіатр са свайго досведу думала, што гэта атрымаецца. Вось, і справа ў тым, што яны проста, псіхіатры апынуліся, што яны з Беларусі, і з імі можна было дамовіцца. Так вось, справа ў тым, што мне пасля гэтага тэлефануе псіхіатрка і кажа, тыпу, трэба тэрмінова вызываць хутку. Тыпу, не думайце пра граніцы чалавека. Трэба гэта рабіць, таму што тут ёсць небяспека за жыццё. Тыпу, калі вы гэтага не зробіце, вы можете згубіць чалавечае жыццё. І ты ў гэты момант стаіш перад тым выбарам, тое, што я люблю, паважаю чалавека, я не хачу гвалтаваць, але тут пытанне аб жыцці. І тут ты сапраўды стаіш перад такім суперскладаным выбарам. Ці дакладна настолькі радыкальны спосаб дапамагчы можа ўжытаваць чалавека, а не наадварот падштурхнуць яго да нейкіх рашучых. Вось пра гэта ты можаш падумаць праз тыдзень, праз 2, але ў гэтай сітуацыі, калі табе тэлефануе эксперт, ты чалавек без экспертнасці, у тебя няма такой адукацыі, ты не ведаеш, як сябе ўвогуле паводзіць. Гэта надзвычайная сітуацыя. І цябе кажа чалавек, які лічыцца экспертам, што трэба рабіць так. Але чалавек, які ты думаеш уже ў гэтай сітуацыі, не можа поўнасцю сябе кантраляваць, таму што яго узнікаюць думкі пра тое, што скончыць жыццё гэта супер крутая ідэя. Кажа, што нічога яму не патрэбна. Вось, і што рабіць? Не ведаю. Вось, я вырашыў проста зрабіць так, каб было больш экспертаў у маім жыцці, і проста паслухаць іншыя меркаванні. І калі я пачуў меркаванне ад сваіх сваякоў да іншых псіхолагаў, якія сказалі, што так, можна не рабіць, ёсць іншыя выйсці, бла-бла-бла, я разумеў, што ўжо проста так, гэта можна вырашаць больш спакойным шляхам, плюс пасля гэтага я адчуў, што вось ад маёй сяброўкі, што ей было горш не ад вось якраз ад думкі таго, што я магу здаць у дурку. Прымусова. Вось, што ей было страшна знаходзіцца, таму што ей было страшна знаходзіцца, таму што яна адчувала, што я магу яе здрадзіць. Канешне. І вось у сітуацыі з гвалтам, нават калі табе здаецца, што гэта настолькі відавочная сітуацыя, што вось ёсць сапраўды гвалтаўнік, ёсць ахвяра, і ты лічыш, што трэба рашуча зараз нешта рабіць. Вызываць ментоўку на яку. Да, але вось, быццам бы так, да, у ідэальным свеце, мабыць, гэта вырашыла ўсе праблемы, але вось калі падумаць, а што далей, а што заўтра, ён вернецца з гэтай ментоўкі. Ён рэальна вернецца, ён можа нават яго туды і не ўвязуць, яшчэ нешта. Плюс нават калі ты спадзяешся, што ў гэтай сітуацыі прынамсі ахвяра хоча нейкага рашэння праблемы, гэта тут уже проста атрымліваецца ёсць нейкія вось праблемы сутыкнення з законам і ўсё такое, як гэта ўвогуле будзе вырашацца ў нашым грамадстве. А калі дадаецца праблема яшчэ і таго, што ахвяра не верыць, што гэта ненармальна, ці абсалютна цалкам упэўнена, што гэта нармальна. Напрыклад, яна я б сказала ненормально, я б сказала не нормально, а я просто не думаю, что есть реально, что есть люди, якіх, напрыклад, б'юць, і яны думаюць, гэта норм. Я думаю, што яны думаюць, што гэта дрэнна, але, без яго будзе горш.
Вось, напрыклад, ці без яго а як я буду горш? жыць? А ён там будзе яшчэ ён жа не з'едзе з гэтай кватэры, яму няма дзе жыць, куды ён паедзе? А калі я з'язджаю, мне што такому яму пакідаць сваю кватэру? І вось так людзі і проста пачынаюць так жыць і ўсё. Ці нават калі я змагу ад яго неяк збегчы, ён мне больш ніколі не дастане. А што значыць збегчы? Чаму я, вось тут такая думка, чаму я павінна збегаць? Няхай ён тупо заходзіць, а ён не заходзіць. І вось такая вось з'яўляецца такая праблема. Да, а можа ў іншых адносінах будзе яшчэ горш біць. Ну такое, типа, дзе ўвогуле гарантыя, што куды я можна гэта адна вырашыць? пайду, ну, правда. Да, а калі яшчэ там дзеці ці яшчэ нешта сумесна. І тут столькі складанасці. І ў гэты момант, калі ты будзеш проста казаць: "Зыходзь, ты што не бачыш, што ён там такі?" Што вы хочаце чалавека, каб яго яшчэ больш была фрустрацыя ад гэтага, каб ён ужо адчуваў сябе ненармальным, што ён застаецца ў такім, ці проста адчуваць, што у яго ёсць нейкі востраў бяспекі, якім ён можа пачуць сябе нармальна, што адчуваць тое, што калі ўсё ж такі прымецца рашэнне зысці і збегчы ад нейкіх адносін, ну, тыпу, будзе такая магчымасць. Мне здаецца, што вось тут, мне так круто, я просто сам радуюся, у мінулым выпуску просто у меня была неадекватная позиция, і я пасля мінулага выпуску я супер шкадаваў, што так казаў, і думаю, што, ну, карацей, сам себе кэнселіў за тое, што я казаў, тыпу, што да не думайте вы пра вашего сябра, тыпу, думайте пра сябе. Я думаю, боже, што за галаве, што ў яго ў галаве? А тут я ўжо думаю, малайчына. Я сам себе кажу і сам себе інкарэджу. Ну, мне просто правда так здаецца. Ты гэта не вырашыш, реально, прыбач. Ну, да, сапраўды вельмі крыўдна мне казаць, што часам мы пераацэньваем сваю здольнасць увогуле дапамагчы, нават калі мы абсалютна ўпэўненыя, што мы правы, што мы маем рацыю. Раней мы больш, як бы, казалі... Прыём. Я маю рацыю. Дзякуй. Дзякуй, нормально. Раней мы як бы больш казалі пра тое, што мы можам памыляцца у сваім меркаванні, да, у сваім типа рашэнні праблемы. А можа же быць так, што і ёсць абсалютна быццам бы правільнае з усіх бакоў рашэнне, але мы сапраўды можам пераацэньваць свае здольнасці ў гэтым. І тут нават ужо не пытанне просто парушэнне граніц, типа, ой, чалавеку будзе трошкі непрыемненька, што мы ўварваліся ў яго прастору. А тут мы сапраўды можам на гэтым нашкодзіць, калі мы кажам пра такія сітуацыі больш страшэнныя, больш жахлівыя. Мы не проста можам парушыць і падарываць давер, а мы можам нашкодзіць моцна. Я думаю, што ўжо падсумоўваючы, можна проста сказаць, ну, вось галоўнае нейкае выйсце з нашых думак, гэта тое, што галоўнае гэта не дапамагчы чалавеку, не змяніць гэтую сітуацыю, таму што вы хутчэй за ўсё гэтага не зробіце, а пад рукой, нават калі вы гэта зробіце, падобная сітуацыя ці проста тыпу складанасць з чымсьці такім можа зноў прыйсці да чалавека, а ён не будзе, напрыклад, да гэтага падрыхтаваны. І тое, што вось само жаданне гэта рабіць звязана з тым, што у вас ёсць адчуванне сабе як патэрналісткае нейкае, што вы неяк вышэй, і гэта у сябе трэба неяк прапрацоўваць, а пажадана яшчэ гаварыць з гэтым з вашым там партнёрам, каб гэта, мабыць, змянялася, калі вам за гэтага неяк нязручна. Вось. То бок, да, агульная выснова такая, што у сітуацыі, калі вам здаецца, у любой сітуацыі, маленькай, буйной, страшнай, не вельмі бытавой, калі вам здаецца, што вы ведаеце рашэнне, вы ведаеце, як зрабіць правільна, вы можаце дапамагчы, вы можаце даць параду, але у вас не запытвалі, напрыклад, яе, калі вам думаецца, што усе як бы плюсы на вашым баку, успомніце, што з мінусаў можа быць тое, што вось мы пералічылі. Вы можаце памыляцца, нават калі вам здаецца, што гэта не так, вы можаце, не дай Бог, нашкодзіць, вы можаце нават, калі вы не нашкодзіце і не памыліцеся, аддадзіце правільную дапамогу, правільны варыянт рашэння праблемы іншаму чалавеку, вы нашкодзіце яму як бы ў перспектыве проста тым, што ён не навучыўся вырашаць гэтую сітуацыю, і потым, калі ён зноў з ёй сутыкнецца, а вас такога разумнага і крутога не будзе побач, яму будзе толькі горш, і лепш бы ён зрабіў вось гэтую прычэпку, як я
сказала раней. Спрабуйце не парушаць граніцы іншых людзей. Так. А лепш пішыце нам добрыя каментары на падкаст-пляцоўках. Я ведаю, што гэта можна пісаць на Apple Podcasts, на Spotify. Просто пішыце гэта ў нашым інстаграме, Твітары, дзе заўгодна, таму што я вось учора ноччу просто пісаў у Твітары просто слова «забізяпу» і шукаў, там ёсць пра наш усе ўзгадванні, да. Я нават знайшоў супер круты анекдот, у якім ёсць словы «забізяпу», але гэты круты анекдот, які я скраў з Твітара, можна паслухаць у прыватным тэлеграм-канале, які называецца «Дапаможнікі забізяпу». Спасылку на яго можна знайсці ці ў нас у апісанні, ці ў нашым тэлеграме, там можна лёгка клікнуць. Таму падпісвайцеся на ўсе нашы соцсеткі, становіцеся нашымі дапаможнікамі, таму што патэнцыйныя вашы данаты змогуць зрабіць так, каб мы рабілі гэтыя выпускі часцей і каб просто наш праект мог працягваць існаваць не месяцы, а гады. Вось так. Усім далікатных, экалагічных і паважальных стасункаў, адносінаў, і мы з вамі развітваемся. Так, да наступнай сустрэчы. Всё, бывайце.